Калі нарадзіўся абрад карагод сена, зараз ужо ніхто не ведае, але адно застаецца нязменным. Абрад праводзіцца выключна ў другі дзень Вялікдня і пачынаецца роўна ў 12 гадзін. Сёння месцам збору вяскоўцаў з'яўляецца дом культуры, але раней на гэтым месцы знаходзілася царква. Хутчэй за ўсё, традыцыя пачынаць карагод сена менавіта адсюль бярэ пачатак з тых часоў. Але заўсёды галоўным было правесці абрад па ўсіх канонах. Толькі ў гэтым выпадку будзе шмат сена для жывёлы, а значыць і прадуктаў на сталах вяскоўцаў. Главным атрибутом являются косы и вилы и грабли. Впереди шел мужчина с косой, дальше шли женщины с косами, с граблями и пели песни. Мы на сено идем, мы на новое. Хоць некаторыя змяненні ў абрад унеслі. Перш за ўсё, яны тычацца маршрута. Раней ён быў значна больш працяглым, але зараз праходзіць яго са старэлым людзям няпроста. У гэтым годзе для ўдзелу ў карагодзе сена прыехалі фальклорныя калектывы з веткаўскіх Свяцілавіч і Стаўбуна, дзе таксама вывучаюцца і выконваюцца народныя абрады. Шмат хто з гасцей у старым сяле ўпершыню. Тым больш цікава даведацца новае. В старом селе мы впервые. И нам интересно, конечно, узнать. У нас тоже в деревне проводятся обряды. Но в основном у нас это стрела в июне месяце. А вот в этот раз мы приехали первый раз. Хотим посмотреть, да, поучаствовать в этом обряде. Але толькі карагодам сена ў старым сяле не абмяжоўваецца. Адразу пасля яго выконваецца яшчэ адзін унікальны абрад – хрэн. Яго задача прыцягнуць на стол ежу, якую можна ўжываць з вострымі прыправамі. У першую чаргу мяса і сала. Старасельцы перакананы, традыцыі, якія засталіся ім ад продкаў, актуальныя і ў наш час. Это ж важно, чтобы сено было. Будет тогда и мясо, и молоко. Мы все верим в это, верим в обряды. Ну, может, конечно, чуть-чуть уже отходит молодежь, ну а мы, старики, еще верим. Восенню ў старым сяле правядуць яшчэ адзін абрад – перанос свячы. У дзень вёскі 21 верасня будуць пераносіць свечкі і іконы, якія па чарзе знаходзяцца ў дамах жыхароў аграгарадка. Олег Сенцюроў, Ганна Кустачова, Владислав Козлов. Телерадиокомпания «Гомель».